Не ў першы раз пытанне вызвалення беларускіх палітзняволеных становіцца галоўнай амаль што міжнароднай навіной. Так адбылося і гэтым тыднем. Вызваленне Анджэя Пачобута, беларускага і польскага журналіста, актывіста польскай меншасці ў Беларусі, выклікала вялікі рэзананс. Чаму? Тут ёсць два адказы. Першае, гэта сама асоба Анджэя Пачобута. Гэта адзіны, можа, палітвязень, які сядзеў у беларускай вязніцы, за якога змагалася, упарта змагалася другая дзяржава. Гэта Польшча. І другая прычына – гэта тое, што вызваленне Анджэя Пачобута адбылося не па звычайным трэку. Звычайны трэк ён такі, што спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША Джон Коул прыязджаў у Менск, вёў перамовы з Лукашенка. Пасля гэтага на волю выходзіла вялікая колькасць беларускіх палітвязняў і з кожным разам усё большая. Гэтым разам вызваленне Анджэя Пачобута адбылося па іншай схеме. Ён трапіў у агульны абмен паміж людзьмі, якія сядзелі за кратамі ў Беларусі і Расіі з аднаго боку і ў краінах Еўрапейскага звязу і іх саюзнікаў з іншага боку. Гэтай схеме 5 на 5 былі задзейнічаны спецслужбы 7 краін, і, зразумела, гэта выклікала таксама вялікі рэзананс. Фігура Анджэя Пачобута унікальная тым, што ён стаў закладнікам напружаnych adnosin поміж Białorusią i Polską. Oczywiście w centrum uwagi, co zrozumiałe, jest polski Białorusin czy białoruski Polak Andrzej Poczobut, pisarz, dziennikarz, bojownik o prawa człowieka, o wolność Białorusinów. Варшава усяляк патрабавала, настойвала, дамагалася вызвалення Анджэя Пачобута. Беларускі рэжым, зразумеўшы, што гэта такі цяжкавагавік сярод палітвязняў, што гэта такі дарагі тавар, і імкнулася прадаць яго як мага даражэй, і вельмі баялася не прагадаць. Таму ягонае вызваленне усяляк зацягвалася. Ён павінен быў быць вызвалены яшчэ ў кастрычніку мінулага года, але беларускі бок затармазіў гэты працэс. І толькі вось цяпер, у выніку такой складанай схемы, Пачобут był wyzwolony. To jest wspaniały dzień. Jest to przykład doskonałego sojuszu polsko-amerykańskiego. Ten dzień nie byłby możliwy bez prezydenta Donalda Trumpa, jego decyzji i jego specjalnego wysłannika, pana Coula, a także całej ekipy Departamentu Stanu. Беларускія ўлады патрабавалі, каб узамен на вызваленне Пачобута Варшава была гатова размаўляць з беларускім рэжымам на даволі высокім узроўні. І нават была адкрытыя такія заклікі, маўляў, вось няхай міністр замежных спраў Польшы Радаслаў Сікорскі прыедзе ў Менск, і мы яму аддадзім Пачобута. Варшава на гэта не пагаджалася, у выніку ўсё гэта цягнулася вельмі доўга. І каб вызваліць Пачобута, трэба было знайсці таксама нейкіх такіх цяжкавагавікоў у краінах Еўрапейскага звязу, не толькі ў Польшчы. У выніку такімі цяжкавагавікамі аказаліся два персанажы. Это Александр Балан, былы намеснік кіраўніка малдоўскай спецслужбы, які быў арыштаваны і які, як аказалася, з'яўляўся агентам беларускага КДБ. І другі – гэта Александр Буцягін, археолог расійскі, які быў арыштаваны ў Польшы з-за таго, што ён праводзіў раскопкі ў Крыму, археалагічныя раскопкі ў Крыму,
І Украіна патрабавала яго экстрадыцыі, і нават ужо было рашэнне польскага суду аб экстрадыцыі. У Расіі падняўся вялікі медыйны шум, ажыятаж вакол гэтай фігуры, і таму вось гэты ажыятаж надзьмуў гэтую фігуру некім палітычным статусам. У выніку яны таксама былі ўключаны ў спіс па абмену. Гэтым абменам беларускі бок зрабіў пэўныя жэсты і на адрас Злучаных Штатаў, бо Джон Коул усяляк дамагаўся вызвалення Пачобута, усяляк настойваў на гэтым рашэнні падчас перамоваў з Лукашэнкам. Every time I negotiated with Lukashenko, I brought up your people, especially the three people we get at today. They were very resistant to letting them go, but as time went on and our relation with Lukashenko got better, we finally made this happen. Ну і таму ягонае вызваленне цяпер гэта такі жэст у бок Вашынгтона. Ну адначасова тут і быў жэст і ў бок Расіі, бо двое расійскіх грамадзян былі вызвалены і трапілі падчас гэтага абмену. Таму Расія тут не магла рабіць нейкіх прэтэнзій на адрас Лукашэнкі. Што тычыцца перспектыў, якія адкрываюць гэты абмен і гэтае вызваленне. Ну, тут шмат узгадвалася пра тое, што, маўляў, Пачобут вызвалены з пашпартам у адрозненне ад іншых палітвязняў, якіх выпускалі без такога дакумента. І паабяцалі нібыта, што ён у любы момант можа зноў вярнуцца ў Беларусь. Але гэтыя абяцанні былі ананімных нейкіх чыноўнікаў і ў прыватных размовах. І яны мала што значаць у прынцыпе, тым больш незразумелы пака юрыдычны бок вызвалення, таму што тут можа здарыцца тое самае, што з Міколай Статкевічам, які, як высветлілася з ягонага тэлеграм-каналу, фармальна ўсё яшчэ лічыцца за кратамі. Таму нават калі і сапраўды Пачобут раптам зможа бесперашкодна вярнуцца ў Беларусь, то гэта не значыць, што з'явілася новае правіла. Гэта, магчыма, некае элемент эксклюзіўнай дамоўленасці адносна аднаго чалавека паміж Менскам і Варшавай, і яно не тычыцца іншых палітэмігрантаў. Kiedy go uściskałem, to on pytał wprost i właściwie no, to było coś niesamowitego, kiedy mówi, ale powiedz, będę mógł wrócić, jak będę chciał. No i rzeczywiście ja mówię, no od dzisiaj jesteś w pełni wolnym człowiekiem. Ty będziesz decydował o tym, o swojej przyszłości. Ці паўплывае гэта на перспектывы беларуска-польскіх адносінаў? Магчыма, бо пытанне вызвалення Пачобута было важнай перашкодай да размарозкі гэтых адносінаў. І кіраўнік замежнапалітычнага ведамства Польшы Радослаў Сікорскі казаў, што у звязку з гэтым магчыма перазагрузка беларуска-польскіх адносін, магчыма і адкрыццё новых памежных пераходаў і аднаўленне чыгуначнага руху. Але дзеля гэтага патрэбны некія іншыя захады з беларускага боку, у тым ліку, напрыклад, спыненне мігранцкіх атак на мяжы, спыненне там з'яўлення нейкіх кантрабандных балёнаў і іншых дзеянняў, якія напружваюць адносіны паміж краінамі. Ну, а Джон Коул заявіў, што праз 2-3 тыдні, гэта значыць у траўні, ён зноў з'явіцца ў Менску. І значыць, працягваюцца перамовы, працягваецца дыялог паміж Менскам і Вашынгтонам, і можна разлічваць і спадзявацца, што будзе вызвалена новая партыя палітзняволеных. З кожным новым візітам Джона Коула колькасць вызваленых палітвязняў павялічваецца. Мінулым разам іх было 250, таму можна разлічваць, што гэтым разам колькасць іх будзе большая. І будзем спадзявацца, што большая іх частка будзе магчымасць па свайму жаданню застацца ў Беларусі. То бок, вялікая геапалітычная гульня
працягваецца, і Лукашенко разлічвае атрымаць у гэтай гульні пэўныя дывідэнды. Таму будзем чакаць новага візіту Джона Коула ў Менск.